А ці будзе больш каўбасы, калі мы ўсе станем размаўляць па-беларуску? А у беларускага народа гэта ёсць, палітыкі ж это ж людзі з народа. Я вырасла на такой каштоўнасці, што той самы Скарына гэта рускі першы друкар, а не беларускі. За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. Честность – это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітанне, в эфіры чарговы выпуск праграмы Ідэя X. Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна з вами ў студыі я, Зміцер Лукашук, а маёй госцяй сёння стала... Хто сёння стала маёй госцяй? Я вось сабе выпісаў, но адразу папярэджваю. Гэта далёка не ўсё, што можна сказаць пра гэтага чалавека. Тым не менш, выкладчыца беларускай мовы і літаратуры, мовазнаўца, доктарка філалагічных навук, заснавальніца кафедры беларускай мовы і літаратуры ў Віленскім педагагічным універсітэце, былая старшыня літоўскай асацыяцыі беларусістаў, адна з заснавальніц беларускай гімназіі імя Францыска Скарыны у Вільні і шмат што яшчэ. Я тут не сказаў пра грамадскую дзейнасць арганізацыі, структуры і гэтак далей, але тым не менш, Лілея Плыгаўка з намі ў эфіры. Прывітанне, спадарня Лілея. Добрый дзень, вітаю ўсіх. Я пачну, можа быць, з такіх пытанняў, якія я ўжо, можа быць, не задаю пэўным людзям, але вот ваши адказы мне менавіта вот вельмі цікавае, ваше бачанне с вашим досведам і вашай пазіцыяй. Скажите мне, ласка, як вы лічыце, беларусы як нацыя, яны ёсць, яны сфармаваліся? Ну, канешне. А як даўно? Я лічу, што як мінімум у пачатку 20-го стагоддзя, а як максімум, ну, праўда, нацыянальных вызначэнняў не было, але пачатак фармавання гэта Вялікае княства Літоўскае. У такім выпадку, вот вы кажаце, нацыянальных вызначэнняў не было, а зараз яны прысутнічаюць, вось гэтыя нацыянальныя вызначэнні, якія можна казаць, што а вот сыходзячы з гэтага, беларусы як нацыя ёсць. Ну вот калі ўзяць Вікіпедыю, калі пачытаць вот усё, што тычыцца там нацыянальнага будаўніцтва і ўсё астатняе, ну там как бы межы, там дзяржава, ўсё гэта да, ёсць. Але калі мы возьмем сітуацыю моўную, вот мова, вот як у адпаведнасці з гэтым можна казаць, што як нацыя ёсць, а мовадзе? Ну, я лічу, што безумоўна можна, і я лічу, што гэта памылкова казаць, што нібыта мовы няма. Гэта неправда. Проста людзі вельмі часта блытаюць некалькі варыянтаў мовы. У любой нацыянальнай мове ёсць некалькі варыянтаў. Ёсць літаратурная мова, як вышэйшы ўзор, як стандарт. І менавіта гэтая літаратурная мова сведчыць пра тое, што нацыя сфармаваная, бо яна можа камунікаваць паміж сабою менавіта на адным нейкім узоры. Ёсць дыялектная мова, ёсць размоўныя варыянты. То калі казаць пра беларускую мову, літаратурная мова проста цудоўна, проста супер распрацаваная. Дыялектная мова існуе як база, як крыніца літаратурнай мовы, і на ёй шмат людзей размаўляе. Ну і практычна амаль вся Беларусь, асабліва раённыя цэнтры, размаўляюць на трасянцы. Гэта размоўны варыянт беларускай мовы. Таму нават пастаноўка праблемы, што беларускай мовы не існуе, ці яна знікае, я лічу неправільна. І гэта не аптымізм. Гэта выснова чалавека, які ўсё жыццё працуе з беларускай мовай прафесійна. Іншая справа, што сферы рэалізацыі літаратурнай мовы недастатковыя, вельмі недастатковыя. Але глядзіце, ўсё ж таки літаратурная, літаразмоўная, але беларуская мова у такім выпадку яна павінна быць зразумелая жыхарам вось тэрыторыі пад назвай Рэспубліка Беларусь, не?
Ну, канешне. Гэта паняцце нацыянальная мова. Гэта ўвогуле вялікае паняцце нацыянальная мова. Ну, так бы мовіць, навуковае вызначэнне. І ўжо як складнікі нацыянальнай мовы ёсць вось такія, як дыялектная, размоўная, яшчэ іншыя варыянты, напрыклад, калі мы кажам пра стылі, ну і плюс літаратурная мова. Шмат моў не маюць літаратурнага варыянта. Спадарня Лілія, а скажите мне, кай ласка, ну не будем брать вот ўсё ж таки тады раённыя там цэнтры, можа быць там, хотя мы вернемся до гэтай тэмы яшчэ, але а вот ідучы по вуліцы ў Мінску, вы якую мову чуеце? Гэта дыялектная мова ці што гэта? Не, ідучы по вуліцах Мінску, мы чуем трасянку. Гэта сумесь ужо рускай і беларускай моў, прычым літаратурных варыянтаў. Мы чуем у меншым аб'ёме, канешне, літаратурную беларускую мову і ўжо чуем рускую літаратурную мову. Пра іншыя мовы я не кажу, яны, канешне, таксама прысутнічаюць, калі прыязджаюць замежнікі. Але вось асноўныя дзве мовы, руская і беларуская, якія складаюць білінгвальную сітуацыю у Беларусі. Ну, тады я просто не ведаю, як тут сказаць, калі ты, скажем, дзе-нибудь у міліцыі, умоўна кажучы, ці ў іншых установах табе на твою беларускую мову кажуць: «Гавары на нармальным языке». Ну, гэта ўжо, ведаеце, гэта ўжо крышачку з іншай плоскасці, гэта ўжо парушэнне моўных правоў чалавека. Гэта ўжо працяг палітыкі русіфікацыі, якая пачалася з канца 18 стагоддзя. І гэты факт ёсць, канешне, у Беларусі, і з ім трэба лічыцца. І, на жаль, так. Але напрыклад, у месцах грамадскіх я лічу, што на беларускую мову, неважна якога варыянта, усё ж такі людзі адказваюць ці па-беларуску, ці прыязна. Прынамсі, у мяне мой асабісты досвед, жыццёвы досвед, праўда, я ўжо даўно не была ў Беларусі, але калі я заўсёды размаўляла па-беларуску, на вуліцы, там, в універсітэце, у крамах, у кавярнях, людзі вельмі прыязна ставіліся і больш таго пераходзілі на беларускую мову. Ну, сапраўды, до 20-го года вельмі часта таксама у мяне ў маёй працы было, калі я там гаварыў па-беларуску, і будь-то гэта дзесьці на вуліцы ці у палаце прадстаўнікоў там перад, там, скажем, дэпутатамі, яны заўсёды альбо пераходзілі, альбо казалі: «Ой, як шкада, вот я некулі у беларускамоўнай школе ў дзяцінстве вучыўся, але ўсё пазабываў, і зараз вот не магу, вельмі сорамна, але не магу». Але я до гэтага вярнуся, я б хацеў пра іншае, пра вёску. Ведаеце, таксама до 20-го года, дзесьці ў годзе 19-м, летом была такая у мяне сітуацыя на вёсцы. Ля калонкі, там, падышоўшы за вадой, там подбеглі таксама за вадой мясцовыя дзеці, вясковыя мясцовыя дзеці. Там было до 10 гадоў, что-то там гадоў 7-8, вось такі вот. Я як заўсёды да іх па-беларуску, а яны на мяне глядзяць вось такімі вачыма і ні слова не разумеюць, што я ім кажу. Причем простые там словы, что-то там про як бавіце час, там что там вот самое такое вот простое там здавалася, спытаўся, что павінны ведаць. А яны не разумелі, пакуль я ім не пераклаў на рускую мову, што я ад іх хачу, яны не маглі мяне зразумець. А потым мне патлумачылі там мае там знаёмыя з вёскі, чаму такое? Таму што іх выхоўвае тэлевізор, расійскае тэлебачанне, іх выхоўвае, і дзеці, проста вясковыя дзеці, фактычна не разумеюць беларускую мову. Ну, можа быць, сітуацыя зменіцца троху, калі яны пойдуць у школу, там будуць урокі беларускай мовы, але вот вам, калі ласка. То есть што, вот, і што адбываецца з беларускай мовай?
Не, ну, на жаль, канешне, ёсць такія сітуацыі, я ж іх не адмаўляю, і я не скажу, што сітуацыя з беларускай мовай проста на 100% пазітыўная, выдатная, і нам не трэба клапаціцца. Не, канешне, я яшчэ раз паўтару, што працягваецца палітыка русіфікацыі, і ў рэчышчы палітыкі русіфікацыі выхоўваюцца маладыя людзі у сферы рускага свету. Гэта, значыць, руская культура, руская літаратура, музыка і ўсё іншае. Таму што мова – гэта ж не толькі набор нейкіх літар і гукаў. Мова – гэта больш глыбокая рэч. Гэта генетычная памяць, гэта спосаб адлюстравання народа, свету, які вакол яго. Гэта унутраны код народа. І калі мы гэты код страчваем, мы страчваем, як кажуць, ключ да тых дзвярэй пад назвай беларуская культура, гісторыя і ўвогуле свая нацыя. І таму, калі, зразумела, страчваецца мова у выніку асіміляцыі, то паступова чалавек пераходзіць на іншы стэрэатып мыслення і на іншыя схемы паводзін. Ён пачынае паводзіць сябе па-іншаму. Менавіта ў рэчышчы той мовы, на якой ён увесь час размаўляе. Ну і паступова ідзе далей асіміляцыйныя працэсы, далей ён ужо пачынае сябе вызначаць ужо чалавекам іншай нацыянальнасці. Гэта, канешне, сур'ёзны сімптом, гэта, канешне, сур'ёзная сітуацыя, і трэба, як я заўсёды кажу, проста працаваць. Трэба ўсё роўна нешта рабіць, не адчайвацца, не перажываць, не плакаць, не крычэць, што беларуская мова гіне, а трэба па магчымасці ствараць беларускую ці беларускамоўную інфармацыйную прастору. Размаўляць самому, ствараць на сваім працоўным месцы беларускае асяроддзе, магчыма ствараць нейкі кантэнт на беларускай мове і гэтак далей. Спадарня, я буду задаваць такія, ведаеце, пытанні у стылі дрэннага паліцэйскага ці там адваката д'ябла, што-небудзь такое. Але ўсё ж такі, по вялікаму рахунку, але ці была у беларусаў, у беларускага народа беларуская мова? Вот прыгадаем таго ж самага Гарэцкага «Дзве душы». Што было ў беларусаў? З аднаго боку польская, з другого боку расійская. І яны выбіралі паміж гэтым, з якой душой жыць. Трэцяй беларускай прынамсі не прапісана у класіка. Калі мы прыгадаем, скажем так, Абдзіраловіча, то што там ізноўку нейкі мост, нейкая там мерцаючая там нацыянальная ідэя, там нейкая яшчэ невядома што. Возьмем Акудовіча, увогуле мяне няма. Тутэйшыя, калі вот не рускі і не беларус, і не паляк, то значыцца і не беларус нейкі, а так, тутэйшы. Я не беларус, я тутэйшы, і не па-беларуску гавару, а па-нашаму. Так вот, ці было ў беларусаў некалі сваё? Так давайте мы будем звяртаць увагу не на словы, як гэта называецца, а на сутнасць з'явы. Так, чалавек называе, што ён размаўляе па-тутэйшаму, ён тутэйшы. Але гэта вымушаная сітуацыя, паколькі яму трэба было сапраўды выжыць на перакрыжаванні. У мяне калісьці была адна цудоўная знаёмая, дачка аднаго з кіраўнікоў беларускай работніцка-сялянскай грамады Заходняй Беларусі. Яна казала, што беларусы – гэта як падарожнік, хто ідзе, той скубне. Я вот гэтыя словы праз усё жыццё памятаю. На жаль, такая ёсць сітуацыя, якая склалася там гістарычна, палітычна, геаграфічна. І таму беларус, каб выжыць, ён вельмі часта называў сябе «я тутэйшы», «я тут жыву». Дарэчы, гэты тэрмін шырока існуе на Віленшчыне. Я вельмі шмат ездзіла па вёсках, калі збірала матэрыял для сваёй другой дысертацыі па мове. Яна якраз прысвечана беларускай мове ў Літоўскай рэспубліцы. І тутэйшая мова альбо простая мова
як асноўны сродак камунікацыі ў грамадскіх месцах, у сям'і, нават у касцёле, ну, рэдка ў афіцыйных сітуацыях яна прысутнічае. А пры больш блізкім разглядзе гэта беларуская мова. Больш за тое, я задавала такія пытанні. Скажыце, калі ласка, да якой мовы вот ваша простая мова бліжэйшая? Ведаеце, все адказвалі да беларускай. Таму я лічу, што, безумоўна, ёсць мова, ёсць беларусы, ёсць іх там культура і ўсё астатняе. Мы абсалютна спелая, нармальная нацыя. Іншая справа, што мы знаходзімся у сферы ўплываў больш вялікіх дзяржаў. І таму за нас пастаянна ішла барацьба і пастаянна вынішчалася насельніцтва. Просто ў фізічным плане беларусы вынішчаліся. І неважна, як яны называліся, но сёння ў нас ёсць этнонім беларус, так? Можа быць, праз 100, праз 200 гадоў у нас будзе нейкі іншы этнонім. Всё магчыма. Дарэчы, я неяк быў у Празе, сустракаўся там з мясцовымі беларусамі, і да мяне падышло там некалькі чалавек, якія сказалі: Зміцер, ты павінен даводзіць сваім слухачам, вот беларусам, што мы павінны пазбавіцца ад гэтай саманазвы беларусы, што гэта назва, гэта чорная метка на лёсе нашай нацыі. Мы павінны вярнуцца да Ліцвіны, і тады гэта будзе як ачышчэнне, і мы нарэшце вось вернемся да ўсведамлення і разумення сваёй мовы, культуры, гісторыі, гэтак далей. Можа, і праўда так? Ну, ведаеце, то, што вядуцца дыскусіі, гэта заўсёды на карысць, гэта добра. Хай людзі спрачаюцца, вырашаюць, думаюць, мяркуюць па-рознаму, як нам называцца. Але я за тое, каб нам аб'ядноўвацца, каб нам салідарызавацца на рэчышчы той самай назвы таго самага этноніма беларус. Таму што, ведаеце, я працую з многімі людзьмі з Беларусі і з беларусамі з розных краінаў. І для многіх з іх вось гэтыя чыста філасофскія катэгорыі, як нам называцца, яны вельмі далёкія. І яны, магчыма, ім могуць перашкаджаць у сваім шляху да беларускай мовы і культуры. Таму спрэчкі гэта адно, вось, ну, так бы мовіць, штодзённая сённяшняя праца гэта крышачка іншыя рэчы. І ўсё ж такі я прапановую крышку спускацца з нябёсаў і чуць, пра што кажуць людзі, звычайныя людзі. Не палітыкі, не інтэлігенцыя там тэхнічна, навуковая, літаратурная, а тыя людзі, якія жывуць у Беларусі, у невялікіх вёсках, у гарадах, у мястэчках, тыя беларусы, якія зараз жывуць у розных краінах свету. І я якраз камунікую з такімі людзьмі. Ведаеце, а я вам таксама раскажу, што гавораць, ну, гаварылі прынамсі беларусы, бо я ўжо таксама з 21-го года, на жаль, не жыву ў Беларусі, але ў 20-м годзе, у жніўні, у верасні, калі я в якасці журналіста хадзіў на акцыі, якія былі па ўсёй Беларусі, і асабліва ў жніўні, на пачатку, там можа быць жніўня, ведаеце, што я вельмі часта чуў? Не лезьте к нам со своей белорусской со своим белорусским языком. Мы против Лукашенки, но не надо нам вот с этими своими националистическими забросами. Мы супраць Лукашенки, але мы за Россию и за Путина. И вось гэтак вот розныя варианты вось таких вось тэзаў. Не ўсе, безумоўна, і нават не большасць, і нават не палова, але вельмі шмат я чуў такога вось таксама. Вось вам тое, што кажуць беларускія людзі. Ну, казалі, прынамсі. Вы ведаеце, я тое самае чула і ў канцы 80-х гадоў, калі пачалася перабудова. І я актыўны ўдзел прымала, жывучы ў Баранавічах, у дзейнасці Беларускага народнага фронту. І больш за тое арганізоўвала там школу для дарослых па вывучэнні гісторыі, мовы і культуры Беларусі. І падчас асабліва выбараў на плошчы збіраліся людзі, вяліся актыўныя дыскусіі, і
былі тыя самыя пытанні і тыя самыя фразы: а без России мы жыць не зможам, а ці дасць беларуская мова больш нам мяса. Вот конкретно гэта пастаянна было пытанне: а ці будзе больш каўбасы, калі мы все станем размаўляць по-беларуску? Ну і нешта іншае. Канешне, шкада, што праз больш за 30 гадоў зноў-такі гэтыя пытанні ёсць. Канешне, гэта шкада. Напрыклад, у літоўцаў такіх пытанняў ужо няма даўно. Але з гэтым таксама можна працаваць. І я памятаю, калі на плошчы збіраліся людзі, і я старалася адказваць на пытанні, і атрымліваліся такія нейкія імправізаваныя лекцыі па беларускай мове, то людзі вельмі часта мянялі сваю думку. Ну, карацей кажучы, асветніцтва, яшчэ раз асветніцтва. Але тыя людзі, якія абсалютна перакананы у тым, што мне гэта беларуская мова не патрэбна, і мне вельмі комфортна там з рускай мовай ці з іншай, я лічу, што яго увогуле варта не чапаць. Хай ён сядзіць са сваім светапоглядам у сваім свеце. І рано ці позна сітуацыя павярнецца так, што ён, магчыма, нешта зразумее. Ну, а калі не зразумее, то давайте працаваць, ну, ладно, а то атрымліваюцца нейкія такія заклікі з маго боку, але, можа быць, мэтазгодне працаваць з тымі, хто гатовы слухаць, хто задае пытанні і слухае адказы. Вось, як сёння модна казаць, гэта мэтавая аўдыторыя. Але вось не падаецца вам, што троху, ну, как бы такая, ну, неадназначная, скажем, сітуацыя, калі вот вы ўзгадалі літоўцаў. Вот чамусьці у іх пытанняў, а што ў мяне будзе больш калбасы, калі я буду гаварыць па-літоўску, не ўзнікала. Яны разумелі важнасць мовы. Тое ж самае не ўзнікала ў палякаў і не ўзнікае польская мова альбо калбаса. Там у немцаў, у іншых. А чаму у беларусаў вось так вот? Альбо калбаса, альбо беларуская мова? Вынішэнне, тотальное вынішэнне беларусаў, тотальная палітыка русіфікацыі з канца 18 стагоддзя. Звярніце ўвагу, праз 30 гадоў прыблізна, калі вырастала новае пакаленне, падымалася паўстанне. Гэтыя паўстанні здушваліся вельмі моцна. Паўстанне Кастуся Каліноўскага так было здушана, што нацыянальны ўздым пачаўся толькі праз паўстагоддзя. Ну, про 20 стагоддзе я уже не буду казаць, так? Была невялікая палёгка там з 24 по 1929 год, так званая палітыка беларусізацыі, пачаліся жорсткія рэпрэсіі. Другая сусветная вайна. Потым распачалася такая тотальная палітыка русіфікацыі, накіраваная на добраахвотнае адмаўленне беларусаў ад беларускай мовы. Напрыклад, была пастанова, што можна было вызваліць сваё дзіця ад беларускай мовы. І я, дарэчы, калі была студэнткай, то чытала одну такую заяву у той школе, дзе мы праходзілі практыку. Прашу аслабаніць, дакладна памятаю, майго там сына ад изучения беларускай мовы, бо мы рускія. Ну, тут ввогуле такая вельмі сакавітая беларуская трасянка. Так? І людзі карысталіся гэтай магчымасці. Я калі працавала ў Барановічах, у ваенным гарадку, у мяне з 40 чалавек было больш за 30 вызваленых. У меня каля 10 толькі вывучалі беларускую мову. Ну, там зразумела, дзеці вайскоўцаў. І я, калі адразу толькі прыйшла да іх працаваць, былі вельмі негатыўныя стаўленні. Навошта яна нам патрэбная, яна непрыгожая, яна такая калгасная, а мы зараз паедзем у другую частку Савецкага Саюза і гэтак далей. Карацей, вот гэта сукупнасць фактараў і прывяла, у прынцыпе, беларусаў да сённяшняй сітуацыі. Хаця узгадаем пачатак 90-х гадоў. Вось гэта некалькі гадоў беларусізацыі. Я, прыязджаючы з Вільні, вельмі шмат хадзіла па кабінетах розных чыноўнікаў, і все яны пераходзілі на беларускую мову, прычым літаратурную, прыгожую беларускую мову. Ну,
зноў як толькі адбыўся рэферэндум, руская мова стала другой афіцыйнай мовай у Беларусі, пайшоў адкат і зноў пачалася русіфікацыя. Ну што зробіш? Бачыце, сукупнасць такіх негатыўных фактараў, якія паўплывалі і на свядомасць беларусаў. Але гэта не віна, я лічу, што беларускага народа, гэта яго бяда. Такія добрыя прыстасаванцы, калі вот по-руску будзеш чыгірыкаць, то будзеш сакратаршай у райвыканкаме працаваць. А калі б вот зараз, як вы думаеце, сапраўды вось гэтыя законы, якія існуюць, але яны сапраўды працавалі, закон аб беларускай мове, закон аб дзяржаўнай службе, які прадугледжвае абавязковае валоданне двумя дзяржаўнымі мовамі тым, хто хоча працаваць у дзяржаўным апараце, калі б яны працавалі, беларусы б сапраўды вот вярнуліся б да беларускай мовы, калі вот умоўна тое ж самае, не патрапіш на працу ў райвыканкам, калі не будеш ведаць беларускую мову? Без праблем. І вельмі хутка гэта адбылося, вельмі хутка. Вот я калі прыехала ў Літву ў 91 годзе, канешне, першае, што мяне вельмі здзівіла, гэта тое, што з дзецьмі размаўляюць па-літоўску. Гэта тое, што ўсе палітыкі, неважна, якія ў іх погляды, яны карыстаюцца літоўскай мовай, і літоўская мова для іх каштоўнасць, вот самая галоўная каштоўнасць. Вот то, чаго няма, напрыклад, у беларускіх палітыкаў. А ў беларускага народа гэта ёсць? Палітыкі ж это ж людзі з народа. Ну, але на палітыкаў раўняюцца, гэта як бы ўзор, гэта нібыта ідэал. Замкнёнае кола атрымліваецца. Палітыкі думаюць, што мне ж трэба пад народ падстрайвацца, каб вот быць папулісцкія такія нармальныя палітычныя такія дзеянні, а народ глядзіць на палітыкаў, і па выніку ўсе атрымліваюцца рускамоўнымі. Ну, палітыкі павінны разумець, паколькі яны вызначаюць стратэгію палітычнага развіцця краіны, яны павінны разумець, што дзяржава базуецца на вось гэтых каштоўнасцях. І сярод галоўных каштоўнасцяў ёсць мова. Ну, а прабачце, калі яны гэтага не разумеюць, значыць, яны прыйшлі не туды, дзе яны павінны быць. Вы, дарэчы, другі палітыкі гэта разумелі нават у 90-х годах, разумееце? Вот яны гэта разумелі. І таму у краіны не было пытанняў. Будзе адна дзяржаўная мова ці некалькі будзе дзяржаўных моў. Хаця, зноў-такі, калі ёсць дзяржаўная мова, зноў-такі, яе статус які? Яна найперш абслугоўвае афіцыйныя сродкі і афіцыйныя сферы грамадства. Это значит справаводства, адукацыя, сродкі масавай інфармацыі, так, суд і гэтак далей. Прыватная камунікацыя па-за гэтага вызначэння. У прыватнай камунікацыі чалавек выбірае тую мову, якая для яго найбольш зручная ў дадзены момант. І ведаеце, калі б у Беларусі насамрэч працаваў вось гэты закон, нават закон адносна дзвюх дзяржаўных моў, рускай і беларускай, так, як трэба па законе, то, безумоўна, сёння была зусім іншая сітуацыя. Найперш моўная сітуацыя. І ўсе чыноўнікі, безумоўна, валодалі бы беларускай мовай. І яны не выбіралі бы рускую мову. А так, ну, самі разумееце, чалавек ідзе часцей па лягчэйшаму шляху. Ну, калі не прымушаюць успомніць тую беларускую мову, якую я вывучаў у школе, а карыстацца той мовай, якая больш зручная, то, конечно, чалавек будзе выбіраць больш зручны варыянт. Дарэчы, спадарня Лілія, я скарыстаюся момантам, каб вот вы зараз адказалі за ўвесь БНФ, паколькі вы ўсё ж такі і ў БНФе былі, і ў тыя гады, конец 80-х, гэта тыя гады, пра якія ведае добра даводзіць прапаганда і пра якія зараз ведае кожны беларус, што ў тыя гады БНФ усіх прымушаў сілай гаварыць па-беларуску, а не гаворыш па-беларуску расстрэл, ну ці ў лепшым выпадку чамадан вакзал Расія. Як вы да такога дакаціліся? Вот раскажыце нам правду ўсю.
Зразумела, ну зразумела, што гэта няпраўда. Зразумела, што не было ніякага прымусу. І я ж тады жыла ў Баранавічах некалькі гадоў, ну гэта мой родны горад. І я цудоўна памятаю, што у нас у Народным фронце было вельмі шмат так званых рускамоўных людзей. І мы пераходзілі з адной мовы на іншую, і ніхто нікога не прымушаў. Але чуючы прыгожую літаратурную мову, ад тых, хто ёй валодаў, людзі проста хацелі на яе пераходзіць. І практычна вот у гэтай школе, якая была арганізавана па вывучэнні мовы, культуры і літаратуры Беларусі, проста быў аншлаг. Нам не было куды садзіць людзей у памяшканні. Таму што людзям было гэта цікава вельмі. У людзей як нібыта другое дыханне з'явілася. Мы беларусы, у нас была свая дзяржава старажытная, вялікая, моцная, дэмакратычная. Оказывается, у нас было то, потому что я выросла на такой каштоўнасці, што той самы Скарына, гэта рускі першадрукар, а не беларускі. І на газеце «Звязда», а не «Зорка». Таму была такая сітуацыя усеагульнага натхнення, я бы так сказала. Калі раптам у невідушчага чалавека расплюшваюцца вочы, і ён пачынае бачыць тое, што ён раней не заўважаў. Вот то, што забівалася у беларусах гэтымі словамі «ты тутэйшы», «ты другасортны», «ты там мясцовы», ці яшчэ нейкі, ці паляк, ці расеец, карацей кажучы, а ён не ведаў, да якога лагеру прымкнуць. І раптам ён зразумеў, што ў мяне ёсць маё нешта ўласнае. Ёсць глеба, вельмі моцная глеба пад нагамі. І я гэтай глебай магу ганарыцца. Вось, дарэчы, чаго нам не хапае. Нам не хапае гонару за сваё. Вот я пастаянна назіраю, як гэта ўмеюць рабіць тыя самыя літоўцы. Яны робяць нейкія фэсты, там фэст прысвечаны гэтаму халоднаму баршу, фэст прысвечаны там яшчэ нейкай, ну, можа быць, незначнай нацыянальнай каштоўнасці ці рэчы, але яны гэта падаюць з такім пачуццём гонару, што ўсе захапляюцца. Вот мне вельмі хацелось бы, да, каб такі гонар за сваё беларусаў з'явіўся, ва ўсіх беларусаў. Они, ну, конечно, нехта іншы, больш разумны, лепшы там. А што у мяне? У мяне ж нічога няма свайго там нібыта. А адкуль яно з'явіцца? Вот зараз да вас я буду у вас тут як літаратуразнаўцу прыціскаць. Вот калі ўзяць класіку беларускай літаратуры, што мы там чытаем пра гэтага пана Сахі Касы, які ўсё жыццё, уткнуўшыся позіркам у нейкую там глебу, у свае босыя ногі ў лапцях, якія ён ледзь валачэ, усе там, ведаеце, там нейкія літоўцы горда там нешта даказваюць, украінцы там шашку нагала, чуб на бокі, пайшлі нешта там сваё адстойваць, а гэта ўсё прэ і прэ некуды сваю крыўду. Гады стагоддзі мінаюць, а ён усё ў гэтых лапцях прэ некуды сваю крыўду. Што не возьмеш беларускую літаратуру, то вось гэта, ну, прынамсі тое, што нам давалі ў школе вучыць. Адкуль гордасць якая і гонар і ўсё астатняе? За што? Так гэта ж спецыяльна так і рабілася. Я калі вучылася ў школе, ну, у, так бы мовіць, звычайнай гарадской рускамоўнай школе, то мы рускую мову і рускую літаратуру вывучалі па праграмах Расійскай Федэрацыі, не па праграмах школ нацыянальных меншыняў. А беларуская літаратура так, пан Сахі Касы, але я мужик, бядак пахілы, гнуся, але да пары. Ну, карацей кажучы, гэта адна з частак такой добраахвотнай, я бы так сказала, палітыкі асіміляцыі.
Гэта палітыка асіміляцыі прадугледжвае вельмі шмат рэчаў і найперш культурную экспансію. Гэта можа быць агрэсіўна, калі проста забараняецца і нешта вынішаецца, а можа быць вот так спакваля, марудна. Гэта калі людзі пачынаюць выбіраць у соцыуме ці прыватна нешта іншае, не сваё роднае. І вось гэта найбольш небяспечна. І вось гэты эксперымент, на жаль, адбываўся з беларусамі. Таму зараз, шаноўны, зараз жа ж ёсць інтэрнэт, і ёсць вельмі шмат твораў беларускай літаратуры, класікаў, сучаснай. Вот у канцы 80-х гадоў мы нагбом просто чыталі рэпрэсаваных пісьменнікаў. Мы просто шукалі і вылоўлівалі гэтыя кнігі, калі яны выходзілі. Таму што гэта зноў-такі расплюшчваліся вочы, што, аказваецца, такі пласт быў нам невядомы. Сёння гэта ўсё вядома. Тут, канешне, залежыць ад чалавека, наколькі ён хоча ведаць, і калі чалавек не хоча ведаць, што бы ты ні рабіў, нічога не зробіш. І ад лідараў, як сёння кажуць, лідараў думкі, ад інтэлігенцыі. Тыя, якія займаюцца папулярызацыяй, распаўсюджваннем літаратуры, мовы, культуры і гэтак далей. Але сёння, мне здаецца, матэрыялаў вельмі шмат, якія могуць чалавеку дапамагчы абудзіць у сабе нацыянальны гонар. Вот. Я, размаўляючы з вучнямі, скажу адназначна, што, канешне, многія толькі ў дарослым узросце пачынаюць чытаць Караткевіча, і ў іх расплюшчваюцца вочы. Пачынаюць чытаць пісьменнікаў 19 стагоддзя, таго самого Міцкевіча, Чачота, Ажэшку, і класічную нашу беларускую літаратуру 20-го стагоддзя. А сёння беларуская літаратура, прынамсі, так бурліва развіваецца, што, шчыра кажучы, я не паспяваю яе адсочваць. Звярніце ўвагу, колькі розных жанраў з'яўляецца, колькі новых творчых імёнаў з'яўляецца. Таму, калі чалавек хоча, ён знойдзе базу для таго, каб у сабе аднавіць свой нацыянальны гонар. А калі не хоча, што ты тут зробіш? Нічога тут не зробіш. Вы прыгадалі пра той уздым і цікавасць да свайго, да беларускага, да мовы, культуры, гісторыі, які здарыўся вось тады напрыканцы 80-х, пачатку 90-х гадоў. Але як здарыўся, як вы кажаце, расплюшчылі вочы, але як расплюшчылі, так праз пэўны час і заплюшчылі гэтыя вочы, калі ім там падсунулі, паабяцалі запусціць заводы, вернуць там зберажэнне на зберкніжку і гэтак далей, гэтак далей. І как-то і вочы заплюшчыліся, і ўсё нармальна было, і потом аказвалася вельмі доўгі час. Якія беларускамоўныя класы ў школе? Вы што, хаціце мозг нашим дзецям паламаць этим сваім беларускім языком? Потым здарыўся, праўда, 20-й год. І падчас дваровых сустрэч мы бачылі, як ізноўку у гэтага беларускага народа расплюшчыліся вочы. Як ён для сябе наноў адкрываў і беларускую літаратуру, і гісторыю, і музыку сучасную. Ой, Вольскі, ай, тры чарапахі, ай, маладзец, ай, якія пісьменнікі, ой, у нас, оказывается, і філосафы свае ёсць, Мацкевіч маладзец, і тэатры свае ёсць. Правда, што это, і тэатр стаіць колькі гадоў, ужо 100 гадоў Янкі Купалы на адным і тым жа месцы, яны неяк яго не заўважалі. І той же самы Вольскі свае тры чарапахі 26 гадоў рубіў адно і тое ж, і яго не чулі. Расплюшчыліся, дзякуй Богу. Як вы думаеце, як хутка заплюшчацца ізноў? Я думаю, што не заплюшчацца. Ведаеце, змена увогуле любой сітуацыі, найперш сацыяльна, залежыць ад грамадска актыўных людзей. Вось ад дастатковай колькасці гэта крэатыўнага грамадства. На жаль, у беларусаў не хапала, і сёння яшчэ не хапае дастатковай колькасці актыўнага грамадства,
якое будзе выступаць за тую самую беларускую мову, за сваю культуру, за свой шлях развіцця, менавіта свой індывідуальны шлях развіцця. І таму гэта справа накаплення. Просто трэба час. Дык колькі ж ужо можна накапліваць? З часоў Каліноўскага накапліваем, назапашваем, час ідзе, а мы ўсё вот ніяк не назапасім. Будзем спадзявацца, што назапасім. Прынамсі, ёсць у нас дзяржава. І, бачыце, за апошнія 30 гадоў выхаванне маладога пакалення ішло не ад нацыянальнай свядомасці, а ад дзяржаўнай свядомасці. Я ёсць беларус, таму што ў мяне ёсць незалежная дзяржава. І калі я беларус незалежнай дзяржавай, то якія атрыбуты гэтай дзяржавы? Вось крышачку, іншы ў наш шлях, што зробіш, крышачку іншы. Дарэчы, мне шмат хто казаў і з маіх вучняў яшчэ са школы, што раптам я апынуўся там на службе дзесьці на Каўказе. І у нас быў вечар, і ўсе там спявалі свае народныя песні, ці чыталі свае вершы. І я пачаў напружвацца і ўспамінаць. Спадарыня Лілея ж нас мурыжыла там з такім-то і такім-то вершаў. І я яго прачытаў, і мне ўсе ляскалі ў далоні. Разумееце? Вот гэта змена свядомасці пад уплывам і іншых у тым ліку. І я думаю, што сёння, калі беларусы апынаюцца ў іншых краінах, яны назіраюць, што, аказваецца, для кожнага народа мова гэта вялікая каштоўнасць. А якая ў мяне ёсць каштоўнасць? Хто я ёсць? Здаецца, я беларуса па-руску размаўляю. А як гэта так? Разумееце адразу канфлікт? Прычым гэта псіхалагічны канфлікт. Гэта глыбокі ўнутраны канфлікт. Зразумела, ёсць такая частка, якая імкнецца адразу асімілявацца і памяняць сваё прозвішча і імя, і каб нават і блізка не ўзгадвалі, што ён беларус. Давайце гэтых людзей адпусцім. Хай яны вырашаюць свой лёс сваімі сіламі. Хай яны ідуць па сваёй дарозе так, як яны лічаць патрэбным. Магчыма, праз нейкі пэўны час у іх гэта генетычная памяць усё ж такі спрацуе, і яны нешта зразумеюць. Але вось, пакуль у нас недастаткова гэтай крытычнай масы. Зноў-такі, чаму недастаткова? Таму што мы у сферу ўплыва вельмі магутнага суседа. Ведаеце, я вот слухаў пра гэтую гісторыю, я ўзгадываю такі жартаўлівы такі допіс, любім мы такое вот у стылі, ведаеце, як это: начистил я картошки и решил сделать картофельный оладий. Поклаў на патэльню, добавіў сметаны, і чым далей еў, тым так мне смачней у роце і смачней станавілася. Вот як прыклад, пачынаў з гэта, закончыў з гэтага. Гэта прыгожа гучыць. Гэта як вот, я не ведаю, там алей там на сэрца. Але наколькі беларуская мова стала замежнай мовай для беларусаў? Я чула такое меркаванне, і я лічу, што яна не мусіць быць замежнай і не стала замежнай. Гэта немагчыма. Па-першае, ёсць дзве такія простыя прычыны. Гэта генетычная памяць. Насамрэч, гэта вельмі сур'ёзная рэч, генетычная памяць. І практычна дзяды гэтых людзей размаўлялі па-беларуску, не кажучы пра продкаў 19-го, 18-го і гэтак далей стагоддзя. І другое, чалавек жа ўсё ж такі вывучаў беларускую мову ў школе. Неважна там, на 5, на 10 ці на 1, але ўсё ж такі ён вывучаў. Всё ж такі гэта мова ў ім гучала і гучыць вонкава, напрыклад, аўдыяльна гучыць. Ведаеце, калі вывучаецца замежная мова, то гэта мова абсалютна незнаёмая. Гэта першая стадыя, калі чалавек чуе чужую мову, ён не разбірае ні адзінага гука, ні слова. Усё суцэльнамоўная хваля. У беларусаў такога няма. Магчыма, канешне, калі бацькі
Мэтанакіравана будуць выхоўваць сваіх дзяцей у рэчышчы рускай культуры і рускай мовы і будуць старацца ім ствараць менавіта правільнае літаратурнае произношение рускае і гэтак далей, размаўляючы ўсё ж такі з гучным дзе і густым чаго, то праз нейкі пэўны час асіміляцыя дойдзе да такой ступені, что мы можем казаць, что да, беларуская мова замежная. Але сёння не, сёння я лічу, што не. Ну, будем спадзявацца, што ўсё ж таки так яно і будзе. Але глядзіце, то есть вот атрымліваецца, вы кажаце, што вялікую ролю у як бы і прасоўванні, у развіцці, у нацыябудаўніцтве, у этой вось некай там вяртанні свядомасці адыгрывае дзяржава. Калі мы сёння апынуліся ў сітуацыі, што у дзяржаве беларускай ідзе татальная русіфікацыя, такая а мы тут вот такія спрабуем нешта захаваць у эміграцыі, але без такой вот этой дзяржаўнага падмурку, то ці атрымаецца ў нас захаваць? Я уже не кажу нават пра развіваць і пашыраць, а захаваць. Атрымаецца. Я працую з тымі, хто сёння ў Беларусі, і да мяне прыходзяць апошнія гады менавіта дарослыя людзі, і яны ўсе кажуць пра тое, што яны ствараюць гарызантальныя сувязі, так бы мовіць. Яны ствараюць свае гурткі па інтарэсах, яны збіраюцца і займаюцца унутраным турызмам, яны спасцігаюць Беларусь знутры, яны размаўляюць па-беларуску. Яны вучаць сваіх дзяцей беларускай мове. Таму вот у нейкі пэўны момант усё гэта вельмі хутка прарасце. Пакуль што яно, да, хутчэй сяго ў сітуацыі такого падполля. Чалавек выбірае сам, я публічна размаўляю вот тут па-беларуску, а тут я не размаўляю. Таму гэта дае вельмі вялікі аптымізм, ведаеце, і плюс, ну, паглядзіце, як беларуская дыаспара зараз зацікавілася сваёй культурай, сваёй мовай. Ну, зразумела, што гэта не ўсе 100%, зразумела, і не трэба арыентавацца, ахапіць проста ўсё беларускае насельніцтва, якое зараз там за мяжою. Але гэта такія працэсы, якія мы не можам ігнараваць. Мы можам паспрабаваць імі кіраваць, іх натхняць і даваць пэўную інфармацыю. На жаль, трэба завяршаць паціху нашу праграму, таму ўсё ж таки такое можа быць таксама агульнае пытанне, як вам падаецца ўсё ж таки як чалавеку, які даўно жыве за мяжой. Два моманта. Першае, а вот навошта нам зараз за мяжой беларуская мова? Ну, каб быць сабой, каб быць сабой. Вы ведаеце, у мяне была магчымасць перайсці на літоўскае прозвішча. І я вам хочу сказаць, калі я засталася на сваім прозвішчы, мае калегі сталі мяне паважаць зусім не менш. Я пастаянна, як казала і падкрэслівала, што я беларуска. Больш таго, часам я прымушала кагосьці гуляць па маіх правілах, таму што ў беларусаў ёсць такая вот упартасць, калі трэба дайсці да мэты. 25 гадоў нашага цэнтра, кафедры затым цэнтра, гэта пастаянная, не скажу, што такая цяжкая барацьба, але пастаянна некая была пэўная рызыка, таму што трэба было пастаянна даказваць, што ты тут павінен быць, што ты тут патрэбны і гэтай краіне, і сваёй краіне. Таму часам прыходзілася уключаць беларускую вот эту упартасць, жыццяздольнасць і уменне выжыць у любых сітуацыях. І я лічу, што гэта наша асаблівасць, уменне выжыць у любой сітуацыі і захаваць сябе, дае нам вялікі шанец і далей ісці як нацыя.
Вось мы выжылі, захавалі сябе, захавалі сваю мову, ўсё астатняе, можа нават пашырылі, а прайшоў пэўны час і нарэшце муры рухнулі, і ў нас ёсць магчымасць вярнуцца і аб'яднаць вось две часткі нашага паломанага грамадства. Вам не падаецца, што за гэты час грамадства, частка нашага беларускага народа, якая ёсць там і якая ёсць тут, па розныя бакі мяжы, так зменіцца, што калі мы зможам сустрэцца, мы, можа быць, нават і не зусім зможам паразумецца. Ну, да прыкладу, мы вот з вами прыедзем у Мінск, там, ці куды, у Барановича, там, у Беларусь, і скажем: беларусы, мы тут вот з вами падчас нашай размовы знайшлі выдатную нацыянальную ідэю. А яны нам скажуць: ведаеце што, Лукашук з плыгаўкай, едьце вы адна ў Вільню, другая ў Варшаву, і там со сваёй ідэяй рабіце што хочаце, а мы тут вот по-свойму. Ці магчыма такое, як вы думаеце? Ну, па-першае, ніхто не перашкаджае зараз, як кажуць, кантактаваць паміж сабой, гэта раз. По-другое, ну, гэта закономерны працэс, што хтосьці захоча вярнуцца, а хтосьці не захоча. Я як навуковец вам магу сказаць пра гэта этапы адаптацыі ў чужой краіне, і далёка не кожны вернецца. Ну, канешне, калі ў чалавека ёсць некае пэўнае пакліканне вярнуцца на радзіму, ён вернецца. А па-другое, ці ўжо па-трэцяе, калі, напрыклад, мы вырашым вярнуцца на радзіму, то не трэба ісці са сваімі законамі, са сваімі парадкамі. Не трэба ўказваць, як жыць. Трэба прыстасоўвацца да тых законаў, якія будуць вось у гэтай часткі насельніцтва. А там усё па-руску. А гэта будзе залежаць ад таго, якое месца працы ў нас будзе, напрыклад. Допустим, калі я вярнуся рэктарам некага універсітэта, ну, прыблізна, то зразумела, што будзе адпаведная палітыка ў гэтым універсітэце, ці там міністрам адукацыі, ці вы там міністрам інфармацыі, там ці яшчэ. Ой, крый Божа. Разумееце? Крый Божа, так. Ну, давайте гіпотетычна так уявім. Альбо нават калі я вяртаюся, як выкладчык беларускай мовы, то я ж буду ствараць сваё асяроддзе, у якое ўваходзяць і калегі, і вучні, і знаёмцы, і гэтак далей. Ведаеце, адзін чалавек насамрэч вельмі шмат можа. Насамрэч. І таму я прапаную не палохацца таго моманту, калі здарыцца некая пэўная сітуацыя магчымасці вяртання. Я думаю, жыццё разумнейшае за нас. І ўсё будзе так, як яно патрэбна. Ну, але тым не менш, я думаю, што нам з вами варта сваё бачанне нацыянальнай нашай ідэі беларускай, ну, как бы так, для сябе хаця б сфармуляваць. Так вось, нацыянальная ідэя ад Лілеі Плыгаўкі гучыць як? Гэта зямля. Адно слово? Зямля, так. І гэту ідэю агучыў свой час калісьці наш Славута Скарына. Вот памятаеце, тая знакамітая цытата, там, як о нараджэнні звяры, што ходзяць у пустыні, ведаюць там ямы свае і гэтак далей. І заканчваецца гэтая цытата: такі чалавек, ці людзі, дзе нарадзіліся і ўскормлены, вялікую ласку да той зямлі маюць. Так вось, у беларусаў гэта мой жыццёвы вопыт, гэта гады працы з людзьмі розных узростаў і пакаленняў. Гэта зямля як аб'яднаўчая сіла. І ва ўсіх ёсць вельмі вялікая і цесная сувязь са сваёй зямлёй. З Беларусю, з яе пушчамі, азёрамі, звярамі, там, птушкамі, людзьмі, канешне. Вот для мяне нацыянальная ідэя – гэта наша беларуская зямля. І ведаеце, што я яшчэ дадам? Я дадам
такую цитату з «Саладзі роспачы» Караткевіча. Просто недавно мы на занятках разбирали гэты твор, і там гэты Гервасій казаў, што волей Божа зямлі маёй. Ну, памятаеце, Караткевічава на Беларусі Бог жыве, так? І ён казаў, што волей тваёй я нарадзіўся тут. Вот нават я працытую. Дыхаў яе паветрам, піў яе ваду, еў яе хлеб і цалаваў яе жанчын. Гэта зямля. Для мяне гэта беларуская зямля, якая спараджае вельмі разумных, інтэлігентных, самадастатковых людзей, якія, не гледзячы ні на якія цяжкія абставіны, ідуць наперад і захоўваюць сябе. Ну што ж, гэта выдатная нацыянальная ідэя. Я б толькі вось дадаў, каб вось на гэтай зямлі, як казаў Багушевіч, не адракайся. Не, дзе ж наша мова жыве? Дзе ж цяпер Беларусь? Там, дзе мова наша жывець. Так, таму што, разумееце, зямля і спараджае канкрэтную мову. І наша дзе, чаго, рэ, гэ, яно ж таксама спараджалася нашай зямлёю. І менавіта на гэтай зямлі нарадзіліся ўсе асаблівасці беларускай мовы. А вот бачыце, сапраўды, без гэтай зямлі не было б і гэтай выдатнай мовы з дзе, чэ і ўсім астатнім, па чым нас пазнаюць ва ўсім свеце. Нават калі мы говорим па-расійску. Але тым не менш, дзякуй вялікі за такую выдатную размову і такую выдатную нацыянальную ідэю. Вось гэтую кніжачку я абавязкова вам перадам пры магчымасці. Гэта вось таксама з нашых праграмаў зробленыя адмысловыя выбраныя цытаты і з размовамі. Дзякуй вялікі. Лілея Плыгаўка была госцяй нашай праграмы. Слухайце, глядзіце, подписывайтеся. Ну і не забывайцеся не толькі на зямлю, але і на мову беларускую. І ўвогуле, як вы правильно сказали, Беларусь там, дзе мы, і наша мова там, дзе мы таксама. Так што будьце заўсёды з Беларусю ў сэрцы. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Дзякуй вам.